Спадарства, Рэха выпраўляецца на гадзіну зямлі. Зыбіцкая 6, едзем у бар, які называецца Рэгі-бар «Жованы крот». Оговорился. Казалі сябры, казалі суседзі: «Францішак, навошта з Полацку едзеш? Стартап ненадзейны, не варта і брацца. Завязывай, браце, з гэтым дзівацтвам. Патрэбна каму твая родная мова, патрэбна каму друкаванае слова? Не тыя часы, не тыя умовы, народ не гатовы». What's up, G? You know what I'm saying? Буду очень рад, если послушаете мою музыку. Я, конечно, послухаю. О, это очень хорошо. Историческая съемка. Так он снимает видео. Так, як знайсці? Давайте ВКонтакте. Так? А што вы граеце? Ну, рэп, хип-хоп. Они все как будто мыши, а я ставлю сети сыр. Развязаю пополам, и твое мнение внизу. Снизу. Ты против, плеваю маслом, кину на плиту. Трэпим брос, большой хост, одна из них Эмби Рос. Час назад на мне сидела, сейчас садится в черный рось. І, дарэчы, што б там не казалі эстэты і снобы, на Зыбіцкай ёсць нейкае жыццё. Я думаю, што, нягледзячы на псеўдагістарычнасць, на нейкую дыснейлендавасць гэтай вуліцы, але я думаю, што мінчукі напоўняць яе радасцю і жыццём. І вось, сябры, мы прыйшлі ў рэгі-бар, які зіхціць, нас вабіць сваімі вагнямі. Здорово. Снимай. Но время учило, время лечило, что мясо, она меня заточила, она меня загубила, добро закрыла, я убил, я лайк убил, я вас загубил, кого не хочу, так все мало, страдала меня без не давала. Собирайте крышечки, приносите в проект «Новая жизнь» в обмен на крышечки. Спасибо. Давай пакінем на заўтра. Да хаты хутчэй адпраўляцца дадому. Ад гэтых людзей мала знаёмых. Розум вяртае, надзею вяртае зорка любові твая. Дарагая. Люблю твае вусны, няроўныя з краю, спакусна сукубы, калі адступаюць, шчылінай вабяць пякельнага раю. Тваё рабацінне дадому вяртае. Атрутная страла у цела ляцела, проклятая наскрозь твоя душа была, если тоска в очах отчаян. Конец гульні шагоча, а ты всё одно фиалки расцвела, засяла ночь таемными знаками, як маці у свой час кахала, сваё накопкі мы з ёй адплакалі. Мы выйшлі з рэгі-бара, Алексей Жбанов, Владимир Грамович, а на Зыбіцкай жыццё проста віруе. Добрае надвор'е ў Менску, і проста людзі паажывалі пасля зімы.